Паважаная публіка, прывітанне! Вас вітае непараўнальная, цудоўная вядучая Кася! Адным словам, я! Ваши аплодисменты! Сёння мы вырашылі правесці свой дабраранкаўскі фестываль гумару і назвалі яго «Смяшынка 2020». Ваши аплодисменты! Дякую, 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 сябры! Доброго ранку усім глядачам, доброго ранку! Салют, сябры! Ну і дзе вы ходзіце? Я ўжо пачатак фестывалю абвясціла. І першым нумарам нашай праграмы анекдоты ад Маргошы і Лесіка. Ваши аплодисменты! Кася, ад нас анекдоты? І чаму ад нас? Мы так не дамаўляліся. Калі б вы не спазніліся, дамовіліся б, а так прыйдзецца вам экспромтам анекдоціць. Ці не здолееце? Хвилиночку. Ага. Мы готовыя. Можем пачынаць. Пачакайце, яшчэ раз аб'яўлю. Паважаная публіка! Пад першым нумарам нашай фестывальнай праграмы выступаюць Маргоша і Лесік са сваімі анекдотамі. Сустракаем! У жніўні Матуля гаворыць свайму сыну, будучаму першакласніку: давай паступова прызвычайвацца да школьнага рэжыму. Тыдзень прачынаешся ў 8, тыдзень у 7, і да 1 верасня будзеш як агурок. Што, мама, буду таким ж зялёненьким? Пытаецца ў яе сын. І яшчэ адзін анекдот у тэму. Матуля прыспешвае свайго сына: хутчэй, ты ў школу спазнішся. Не спазнюся. Школа ж увесь дзень працуе. Адказвае ёй сын. Ой, не магу! Якія ж смешнымі знаходлівымі бываюць дзеці! Гэта так. А потым з такіх малых вырастаюць знаходлівыя дарослыя, якія з любога становішча выйсці знайсці змогуць. Як барон Мюнхгаузен. Прапануеце мультфільм пра яго паглядзець? А чаму не? Паважаная публіка! Наступным нумарам нашага дабраранкаўскага фестывалю «Смяшынка» незабывальныя расповеды знакамітага барона Мюнхгаузена. Усё, дамовіліся, Катюша, рыхтуйся! Што, нехта з нашых гледачоў зараз выступаць будзе? Менавіта так. Паважаная публіка, сустракаем наступную удзельніцу нашага дабраранкаўскага фестывалю «Смяшынка». І гэта Катюша Курлович з вёскі Прылукі Мінскага района. Всем привет! Я расскажу вам сегодня пару историй. Смелее, Катюша! Мама говорит: девочки, если вы не будете есть кашу манную, я позову Бабу-Ягу. Мам, ты думаешь, Баба-Яга будет сама есть кашу? А мяне мама таксама угаворвала манную кашу есці, а я ніяк не хотела. А другая смешная история у тебя якая? Воспитательница спрашивает: Катенька, когда у тебя день рождения? 5 августа. А какого года? Каждого. А до рэчы, Катя мне паведаміла, што яна учора на самой справе адсвяткавала свой дзень нараджэння. Як здорово! Мы віншуем цябе, Катюша! Заставайся такой жа прыгожай і вясёлай дзяўчынкай. А я прапаную падараваць імянініцы які-небудзь смешны мультфільм. Мы згодныя. Хвилиночку. Паважаная публіка, і асабліва наша імянініца Катюша Курлович. Сустракаем усімі любімую Машу і яе сяброў. Мультики з Машай заўсёды вельмі вясёлыя. За гэта я іх і люблю. Сябры, інфармацыя для тых, хто толькі што да нас далучыўся.
Сёння ў Добраранку праходзіць фестываль гумару «Смяшынка 2020». Так што далучайцеся! А з намі зноў нехта на сувязь выходзіць. Спадзяюся, што таксама аматары анекдотаў і вясёлых гісторый. Зараз даведаемся. Здравствуйте, меня зовут София Моторина. Я живу в Минске. Сегодня вам расскажу очень увлекательный анекдотчик. Крокодил Гена и Чебурашка играют в шахматы. Крокодил Гена говорит Чебурашке: Чебурашка, не ходи каждый вечер на дискотеке, а то оглохнешь. Чебурашка ему в ответ: спасибо, Генка, я уже пообедал. Ну что, вам понравился? Всем привет, с вами я, Максим Петрович из Минска. И сегодня я вам расскажу анекдот. Поехали, ложимся спать. Сын шепотом: мама, никому не говори, что я твой цыпленок. Мама шепотом: почему, сыночек? Потому что цыпленок я только для тебя, а для остальных я орел. Надеюсь, вам будет смешно, как тебе. До новых встреч, пока-пока. Ой, а мне Матуля таксама розныя ласкавыя імёны прыдумвала. А, наприклад, якія? Ну, Пушыстик, маё Сонейка. Усе мамы для сваіх дзетак пяшчотныя словы знаходзяць. На тое яны і мамы. О, а у нас на сувязі аматар здымаць сваё відэа Богдан Рассадскі з Мінска. Табе слова, Богдан! Я вам сейчас расскажу анекдот про Вовочку. Ну что, анекдот начинается так. Приходит мама домой и говорит Вовочке: Вовочка, почему твой дневник валяется в углу? А Вовочка отвечает: я его наказал за двойку. Якія ж вясёлыя у нас гледачы! З мяне прыклад бяруць. Не толькі вясёлыя, але і разумныя. Ага. Я прапаную ім за гэта мультфільм паказаць. Я думаю, што смех і жарты, асабліва з раніцы, нам і нашым гледачам проста неабходныя. Вядома, калі настрой вясёлы, дык і справы лягчэй робяцца. Сябры, а ў мяне ідэя. Давайте працягнем наш добраранкаўскі фестываль гумару «Смяшынка 2020» і ў наступных праграмах Добраранка. Я толькі за. І я за. О, а наши гледачы таксама згодныя. Тады вам новае заданне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Запишите на відэа свайго тэлефона смешныя гісторыі ці дзіцячыя анекдоты і нам па электроннай пошце дашліце. Наш электронны адрес памятаеце? добраранок.tv@gmail.com. А я таксама новыя анекдотики пашукаю, бо вельмі люблю іх расказваць. І трэба адзначыць, у цябе, Кася, цудоўна гэта атрымліваецца. Таму што я... Як гэта? О! Артыстычная натура. І гумар – гэта мой канёк. І вось на такой артыстычна-гумарыстычнай ноце мы з вами развітваемся. Няхай дзень сённяшні будзе цікавым і насычаным. А яшчэ вясёлым і сонечным. А мы сустрэнемся з вами, як заўсёды зранку. У нашым Добраранку!